событие, которое мы долго ждали. Каб яны бралі ў рукі кнігу, каб яны вучыліся гэтаму ўсяму праз кнігу, яна павінна быць цікавай і сучаснай. Хочу пожадать усім, читайте тое лепшае, што ёсць у беларускай літаратуры. Са святам! Величное и могутное белорусское друкованное слово, наша литературная спадчына, якая спавіта незлічонай колькасцю выдатных твораў. 25-е юбілейнае свята беларускага пісьменства ў Іванове зяе сонечным светом, а ў паветры лунае кніжны водар. Самому значнаму літаратурнаму святу года мы прысвячаем спецыяльны выпуск культурнага праекту телеканала «Пінск» «Полесская скарбонка». Нарэшце ўсё заспявала, зашамаціла старонкамі кніг і выданняў. Галоўную літаратурную ўрачыстасць краіны традыцыйна прымае адзін з адметных гістарычных і культурных цэнтраў, багаты духоўнымі традыцыямі народа. Старажытная янаўская зямля сапраўды заслужыла такую падзею, узгадаваўшы многіх творцаў, сярод якіх Ян Пратасовіч, Напалеон Орда. Сюды вядуць карані Фёдара Дастаеўскага. Слова тут заўсёды было, ёсць і застаецца ў пашане. А таму сімвалічна ў гонар 25-го юбілея Дня беларускага пісьменства ў самым сэрцы горада адкрываецца памятны знак Янава слова. Менавіта зараз, у гэтыя урачыстыя хвіліны, мы становімся сведкамі і удзельнікамі такой хвалюючай падзеі ў гісторыі Брэшчыны. Памятны знак Янава слова адкрыты. Янава слова ўяўляе сабой стылізаваны сонечны гадзіннік з замацаваным у чарнільніцы пяром, сімвалам рукапісаў, ад якіх бяруць пачатак друкаваныя тэксты. Тут жа можна даведацца аб усіх гарадах-сталіцах дзён беларускага пісьменства. Аўтарамі кампазіцыі выступілі скульптары Алексей Сарокін, Алесь Шаціла і архітэктар Ганна Багаткіна. Традиции письменства, традиции духовности, осветництва на Беларуси идут с глубин стагоддзя, дошли до нашего часу. И он оздоблены великими литерами с книг скарыни и надписами на память об усіх столицах этого свята. Нехай же гэты помнік стане упрыгожваннем города Иваново и послужит всем нам напомином об тым, як нам трэба берагчы, шанаваць нашу духовную спадчыну. Мы гордимся тем, что в этом году 25-й день белорусской письменности принимает наша Ивановская земля, которая богата на творческие личности и славится своим литературным наследием. Уверен, что богатая программа Дня белорусской письменности послужит плодотворному развитию белорусского слова и расширит ряды его сторонников. Так, у летапіс Берасцейшчыны пішацца яшчэ адна знамянальная старонка, якую з нагоды грандыёзнай літаратурнай падзеі перагарнуў Іванаўскі край. Усё, што зроблена ў райцэнтры дзеля свята, будзе радаваць жыхароў яшчэ доўгі час. Новая праменадная вуліца 17 верасня, адноўлены і акультураны парк Перамогі, першая ў горадзе кнігарня аб'яднання Белкніга пад назвай Верасень, дзе значнае месца займаюць айчынныя выданні. Што да самога свята, то трэба сказаць, што абысці ўсе імпрэзы за дзень наўрад ці ўдасца. Дзясяткі ўрачыстасцей, тысячы выданняў і мільёны прыгожых слоў. Адна з эксклюзіўных пляцовак прысвечана вырабу паперы і старажытнаму кнігадрукаванню. Сапраўдны друкарскі двор. Усё, як гэта было 5 стагоддзяў таму. Я делаю бумагу, да, точнее даю людям возможность почувствовать себя в 16 веке и самим попробовать изготовить бумажный лист по той старинной технологии. Здесь у нас воссоздана полностью производственная линия, и мы делаем бумагу из льнослова. То есть все этапы производства человек может сам пройти, я ему только помогаю. Эта выставка «Друкарский двор», она действительно, мы вот где-то с 2013 года, начиная с Заславля, показываем каждый год ее на Днях белорусской письменности, на книжных ярмарках. Вот последняя была в прошлом году в Москве. Виден большой интерес, когда люди попробуют сами вручную на эту
наложить краску на матрицу, потом под пресс прижать, высушить. Совершенно другое представление о истории белорусской письменности, книгопечатания. Да и вообще у людей начинает просыпаться интерес к белорусской истории. Свята друкаванага роднага слова працягвае ўрачыстае шэсце ў гарадскі парк, прысвечанае юбілею Дня беларускага пісьменства, а таксама 595-му дню нараджэння горада Іванова. Пад нацыянальныя музыкальныя матывы удзельнікі і госці імпрэзы тысячнай калонай крочаць па цэнтральных вуліцах сталіцы сёлетняга літаратурнага свята. Галоўная лакацыя – святочная сцэна ў гарадскім парку Перамогі, які падчас выходных ператварыўся ў вялікі прыгожы амфітэатр. Кожны з нас припасае радзіны куток, каб да старасці чэрпаць адтуль успаміны. Дым над хатай, снапамі прыціснуты ток, матчын спеў і гароды пропахли тміны. Афіцыйная цырымонія адкрыцця 25-го юбілейнага дня беларускага пісьменства пачынаецца з віншавальнага адраса прэзідэнта краіны Александра Лукашэнкі, які зачытвае намеснік прэм'ер-міністра Ігор Петрашэнка. Гэта свята знакавая падзея ў культурным жыцці краіны. Сведчанне красы і сілы беларускай мовы, духоўных традыцый нашага народа. Многія стагоддзі пісьмовае слово перадае з пакалення ў пакаленне вечныя ідэалы прыгажосці, добра і справядлівасці. З'яўляецца жыватворнай крыніцай мудрасці і ведаў. Святкуючы Дзень беларускага пісьменства, мы аддаём даніну павагі усім тым, хто стварыў нашу культуру, садзейнічаў асвеце і ўзняў на высокі ўзровень беларускае мастацкае слова. Продкі пакінулі нам неацэнны скарб – родную мову, выдатнымі ўзорамі якой з'яўляюцца творы Багушевіча і Богдановича, Коласа і Купалы, Караткевіча, Мележа і іншых вядомых літаратараў. Зберагаючы спадчыну, мы ўмацоўваем суверэнітэт і незалежнасць дзяржавы, выказаў упэўненасць прэзідэнт. Нагадаем, Брэшчына прымае свята пісьменства ў 4-й раз. Дарэчы, у Пінску ўрачыстасць праходзіла ў 1999 годзе. Плённую працу Палешукоў адзначыў старшыня Брестского облвыканкама Анатоль Лис. Действительно, в этом краю, в этом уголку нашей родной Беларуси, на Полесье, живут очень талантливые, трудолюбивые люди, которые сегодня могут показать образцы прекрасного труда. Очень много делается в культурном плане. Видели, сколько сегодня заслуженных коллективов находится на вот этой благодарной Припятской земле. Слухай, мой братка, слухай, гармонию снимай с руки, огонь застане самого, будут твои штуки. Малой радзіме пакланюся. Мастацка-тэатралізаваная дзея працягвае святкаванне. На сцэне сапраўднае эстраднае сузор'е. Заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Ірына Дарафеева. Ансамбль народнай музыкі «Бяседа». Артысты Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы. Беларускія песняры. Стало тихо-тихо на ўсё зямлі, па рацэ далёка ручники плыли. Стало тихо-тихо на усёй земли, па рацэ далёка ручники
Каларытнае і душэўнае свята ўражвае з кожным імгненнем. Сцэна дорыць гледачам усё новыя фарбы. І вось надзвычай хвалюючы момант. Уручэнне нацыянальнай літаратурнай прэміі за творчасць 2017 года. На разгляд экспертнай камісіі сёлета было прынята больш за 50 твораў. Лепшыя літаратары краіны аб'яўлены ў 7 номінацыях. Урад нашей краіны заснаваў некалькі гадоў назад нацыянальную літаратурную прэмію. Сёння на сцэне лепшыя з лепшых тыя, хто атрымаюць высокія ўзнагароды. Віншуючы літаратараў, хочу пожадать усім, читайте тое лепшае, што ёсць у беларускай літаратуры. Са святам! Наши сённяшнія пераможцы, несумненно, шчырыя працаўнікі на ніве літаратуры, на ніве мастацкага слова. Бо яны выдатна усведамляюць, што калі не будзе адукаванасці, значыць будзе неадукаванасць. Літаратура усеабдымная і усепранікальная. Без добрага рамана немагчымы цудоўны кінафільм. Без п'есы немагчыма такая, вось, як мы сёння бачылі Паўлінка на этой сцэне, немагчымы спектакль. Без выдатных вершаў, бліскучых вершаў немагчымы мілагучныя спевы, якія мы сёння з гэтай сцэны чулі. Прыгожыя душой і словам яны дораць людзям сонца беларускага пісьменства. У ліку пераможцаў і Паляшук Іван Штейнер, ганаровы дыплом за лепшы твор літаратурнай крытыкі і літаратуразнаўства. Я хотел показать просто, что белорусская литература с часов ее возникновения, она развивается в силовом поле сусветной литературы, и она вельми связана с европейскими традициями, у приватности с традициями Эразма Роттердамского и некоторых інших. Я вельми рад, что отрымал эту премию на своей родной земле, на Брестской, потому что я сам народился на Столинщине, у селе Бережное, и сюда ехал с великой радостью и натхнением, каб побачить своих знакомых, сяброў и познать еще глубей нашу родную землю. Лепшай пісьменніцай года Беларусі для дзяцей і юнацтва стала Вольга Мікольская за кнігу «Выкрадання шэдэўра ці новыя прыгоды агентаў Калбафіржык». Вельмі шмат эмоцый, вялікі дзякуй усім тым, хто так высока ацаніў мой твор. Дарэчы, ішла я пэўны час да гэтай узнагароды, таму што гэта ўжо 3-я кніжка з трылогіі пра прыгоды 2 катоў Калбаса Кефіра і іх сябра пса Рыжыка. І вось апошняя гэта такая навінка, так бы мовіць, гэта дэтэктыўная казка-аповесць для дзяцей. Дзіцячая літаратура, як мне падаецца, гэта такая асобная літаратура, яна павінна, канешне, быць вельмі добрай, вучыць толькі добраму, аднак яшчэ павінна быць цікавай, канешне, для таго, каб дзеці хацелі чытаць, каб яны бралі ў рукі кнігу, каб яны вучыліся гэтаму ўсяму праз кнігу, яна павінна быць цікавай і сучаснай. У номінацыі «Лепшы твор» зборнік твораў паэзіі пераможцам прызнаны Казімір Камейша за зборнік «Высокі бераг». Калі я думаю про эту ўзнагароду, я заўсёды вяртаюся думкамі на сваю малую радзіму. Моя малая радзіма так і называецца «Малыя навікі». Это на Стаўпчоўшчыне. Уся моя творчасць, не толькі паэзія, я пишу і прозу, і крытыку, і звязана з малой радзімай. Усё вялікае пачынаецца з малога. Наша літаратура развіваецца. Я толькі хачу, каб мы, краіна першая друкара, не сталі краінай апошняга друкара. Будзем верыць у добры працяг нашай кніжнай справы. У мінулым годзе краіна святкавала 500-годдзе беларускага кнігадрукавання. Сёлета святкуе 400-годдзе буквара. Нямала і юбілейных дат знітаваных з творчасцю нашых літаратараў. Юбілейная ўрачыстасць беларускага пісьменства – гэта унікальная магчымасць азнаёміцца з новымі кніжнымі выданнямі, сустрэцца з выдаўцамі, журналістамі, паслухаць выступленні паэтаў і пісьменнікаў, творчых калектываў і выканаўцаў, дакрануцца да гісторыі і адчуць асалоду сучаснасці. Знакавым момантам у святочнай праграме становіцца гашэнне памятных маркі і паштовага канверта. Этот конверт, который тиражом 20 тысяч, который разойдется во фактически все страны мира, страны-члены Всемирного почтового союза, а это 192 страны, скажет о том, что про День письменности в Иваново, про этот чудесный город Полесский, узнает фактически весь мир.
Да свята роднага пісьменства далучыліся і рамеснікі з розных куткоў Беларусі. На цэнтральных вуліцах горада яны праводзілі майстар-класы па традыцыйных рамёствах і прадставілі выставу-продаж сувенірнай прадукцыі. Уваход у гарадскі парк упрыгожыла драўляная алея скульптур выбітных дзеячаў мастацтва. Такім чынам, сярод гасцей свята можна было заўважыць Фёдора Дастаеўскага, Францішка Бруздовіча, Марыю Саковіч, а таксама Наполеона Орду. Здаецца, кожны кіламетр вялікай урачыстасці адухоўлены нейкай казкай. У кожным экспанаце культура беларускага народа, у кожным праекце магутнае слово. Замечательный, красивый город, очень доброжелательная обстановка. Хорошая погода, хорошие люди. Классно, очень понравилось здесь. Народ должен показывать свои умения, свои краски в литературе, в изобразительном искусстве. Знать свою культуру, любить ее. Очень сильно впечатлены, во-первых, потому что очень красивый парк, очень красиво его обустроили. Это первое самое впечатление. Ну, а второе впечатление то, что очень приятно слышать нашу белорусскую мову. В принципе, тут было выступление на белорусском, люди размовляют по-белорусски, тоже очень приятно это слышать. Впечатление не объяснить словами. Очень все нравится. И детям нравится, все очень хорошо. Очень рады и очень хорошо. Город благоустроили, красота. Да. Да. Будет нашим внукам, правнукам. Конечно, это ж наша Беларусь. Вы что, это наша Брещина. Мы очень гордимся своей Беларусью. Так что мы очень рады. Нам очень приятно, что он проходит именно у нас, на Полесье, в Иваново. Петр Миронович Машера говорил, что полешуки – это те же белорусы с знаком качества. Поэтому мы умеем хорошо работать, но и отдыхать у нас тоже получается. Вы видите, как мы постарались. Привели наши улицы, городской парк в порядок, благоустроили. У нас всех хорошее настроение. Спасибо организаторам и гостям, которые подарили нам прекрасный концерт. Хорошего настроения. Эстафету Дня беларускага пісьменства ад Іванова прыняў старажытны Слонім, горад з багатай гістарычнай і культурнай спадчынай. Слонімская зямля вядома імёнамі Агінскага, Сапегі, Пуслоўскага і не толькі. Арганізатары 26-й урачыстасці абяцаюць захаваць найлепшыя традыцыі святаслоўнага мастацтва і самавітай друкаванай гісторыі і правесці яго з асаблівым каларытам, каб сонца беларускага пісьменства асвяціла як мага даўжэй і ярчэй.